Першая кніга цароў, раздзел 10. І ўзяў Самуэль пасудзіну з алеем і выліў на яго галаву, і, пацалаваўшы яго, сказаў: «Вось, памазаў цябе Господ на кіраўніка над народам сваім, над Ізраэлем. І ты будзеш кіраваць народам Господавым, і ты вызваліш яго з рук ворагаў яго, якія яго абкружаюць. І гэта табе знак, бо памазаў цябе Бог на кіраўніка над спадчынай яго. Калі пойдзеш сёння ад мяне, сустрэнеш 2 чалавек каля магілы Ракелі, у межах Беньяміна. І яны скажуць табе: знайшліся асліцы, якіх ты пайшоў шукаць, і бацька твой, забыўшыся пра асліц, хвалюецца за вас і кажа: што зрабіў я з сынам маім? І калі пойдзеш адтуль, і далей пройдзеш, і прыйдзеш да дуба ў таборы, там сустрэнуць цябе 3 мужчын, што ідуць у Бетэль да Бога. Адзін будзе несці 3 казлянят, і другі будзе несці 3 круглыя хлябы, і трэці будзе несці бурдзюк віна. І калі прывітаюць яны цябе, дадуць табе 2 боханы хлеба, і ты возьмеш іх з рук іх. Затым прыйдзеш на ўзгорак Божы, дзе знаходзіцца стаянка філістынцаў. Калі увойдзеш там у горад, сустрэнеш грамаду прарокаў, што сыходзяць з узгорка, і перад імі арфы, тымпаны, бубны і гуслі, і самі яны будуць прарочыць. І войдзе ў цябе дух Господаў, і ты будзеш прарочыць разам з імі, і ператворышся ў другога чалавека. Такім чынам, калі здзейсняцца для цябе ўсе гэтыя знакі, зрабі, што зможа рука твая, бо Господ будзе з табою. І пойдзеш ты перада мной у Галгал, а я прыйду да цябе, каб скласці ахвяры цэласпалення і каб прынесці ахвяру прымірэння. Чакай 7 дзён, аж пакуль я прыйду да цябе і навучу цябе, што маеш рабіць». І як толькі Саул павярнуўся, каб адысці ад Самуэля, Бог змяніў сэрца яго на іншае. І ў той дзень здзейсніліся ўсе гэтыя знакі. І прыйшлі яны адтуль у Габу, і вось грамада прарока выйшла насустрач яму. І сышоў на яго дух Божы, і ён стаў прарочыць між іх. Калі ж усе, хто яго ведаў учора і заўчора, убачылі, што ён знаходзіцца з прарокамі і прарочыць, пыталіся адзін у аднаго: «Што гэта сталася з сынам Кіса? Няўжо і Саул між прарокаў?» І адазваўся чалавек тутэйшы, кажучы: «А хто іх бацька?» Таму нарадзілася прымаўка: «Ці і Саул між прарокамі?» А ён перастаў прарочыць і пайшоў на ўзгорак. І спытаўся дзядзька Саула ў яго і ў паслугача яго: «Куды вы хадзілі?» Ён адказаў: «Шукаць асліц. Калі іх не знайшлі, пайшлі мы да Самуэля». І сказаў яму дзядзька яго: «Скажы мне, што сказаў табе Самуэль?» І адказаў Саул дзядзьку свайму: «Ён паведаміў нам, што знайшліся асліцы». А адносна размовы аб цараванні, што гаварыў яму Самуэль, не сказаў яму. І склікаў Самуэль народ да Господа ў Міцпу, і сказаў сынам Ізраэля: «Гэта кажа Господ, Бог Ізраэля. Я вывеў Ізраэль з Егіпта, і я выратаваў вас з рук егіпцянаў і з рук усіх царстваў, якія чынілі вам шкоду. А вы сёння адкінулі Бога вашага, які ратаваў вас ад усякіх бед і трывог вашых, і сказалі: не трэба, але пастаў над намі цара. Дык цяпер станьце перад Господам па пакаленнях вашых і па родах». І прывёў Самуэль усе пакаленні Ізраэля. І выпала жэрабя пакаленню Беньяміна. І прывёў ён пакаленне Беньяміна і роды яго. І жэрабя выпала роду Мэтры, і дайшло аж да Саула, сына Кіса. І шукалі яго, і не маглі знайсці. І потым пыталіся ў Господа, ці той чалавек прыбыў сюды. І Господ адказаў: «Вось, ён хаваецца ў лагеры». Дык пабеглі за ім і прывялі яго адтуль, і стаў ён пасярод народа, і быў вышэйшы за ўвесь народ на галаву. І сказаў Самуэль усяму народу: «Вы бачыце ясна, каго выбраў Господ, бо няма яму роўнага ва ўсім народзе». І ўвесь народ усклікнуў і сказаў: «Хай жыве цар».
Самуэль жа абвясціў народу закон царавання і запісаў гэта ў кнізе і паклаў яе перад Господам. І адпусціў Самуэль увесь народ, кожнага ў дом яго. Але і Саул пайшоў у дом свой у Габе. І праводзілі яго мужныя ваяры, да сэрцаў якіх дакрануўся Бог. А сыны Баліяла казалі: «Ці зможа ён нас выратаваць?» І пагардзілі ім, і не прынеслі яму падарункаў. Але ён не звяртаў на гэта ўвагі.